Москва под украинскими дронами, а у Беларуси супольные с Россией тренировки применения ядерной зброи. Як новый виток войны зацягне Менск. И теперь живут и демократичные силы кризис вокол выборов у координацийную раду. На Белсате тут и там. И сегодня с нами головная редакторка телеканалу Белсат Алина Коушек. Привитание, Алина. Привитание, Лиса. И политичный оглядальник Виталь Цыганков. Вітаю, Віталь. Привітання. Ну, а для спадарства працуе Алесь Залевскі. Вітаю всіх, і пакуль ідзе застаўка, просім паставіць лайк гэтаму відэа. Дзякую. Так, ну а пачнем мы ад гарачага, дакладней ад таго, што гатуецца бліжэйшымі днямі. Усе ў палітычным беларускім полі замерлі ў чаканні візіта Джона Колу. Ён меўся адбыцца літаральна, нібыта на днях, не адбыўся. Што хаваецца за гэтым візітам, што гэтым разам амерыканцы прывязуць? Як правіла, мы даведаемся постфактум, пасля ўжо гэтых сустрэчаў і вызвалення палітвязняў. Але, можа, цяпер у цябе, Аліна, ёсць якія інсайды? Ну, шмат інфармацыі няма. Адзінае, што, в прынцыпе, я скажу, што я чакала візіта Коула ўжо вось у гэтыя выходныя былі такія чуткі хадзілі, што, магчыма, гэта адбудзецца. Бачым, што не адбылося. Гэта азначае, што перамовы ідуць і што яшчэ няма тых дамоўленасцяў, на якія чакаюць. Ну, дамоўленасці шмат узроўневыя. Так, мы са свайго боку чакаем вызвалення палітвязняў, чакаем на гэтай спісы, чакаем на колькасць людзей. Сам Джон Кол, калі вызваляліся нашыя калегі, вось Каця Андреева мне расказвала, што ў гэтым бусіку, калі яны ехалі, і потым зайшоў на мяжы Джон Кол, ён сказаў, што вы свабодныя і што мы цягам года, вось да канца гэтага года вызвалім усіх. То бок, натуральна, вельмі бы хацелася вызваліць усіх, але пакуль бачым, што гэтая лічба, конечно, трохі памяншаецца, але як бы з'яўляюцца і новыя палітвязні. То бок, гэты канвейер, ён все ж таки працуе, ён не спынены. Поэтому і з пэўных там сустрэчаў я таксама ведаю пра тое, што амерыканцы настойваюць, размаўляючы з беларускім бокам, на некалькіх момантах. Першае, гэта каб тыя людзі, які вызваляюцца, маглі заставацца ў Беларусі. Гэта вельмі важная прынцыповая пазіцыя, каб не ўсіх выдвараць, выкідаць з краіны, каб яны ўсё ж такі прынамсі маглі абіраць, яны хочуць застацца, ці яны хочуць з'ехаць. Ну і другое тое, каб рэпрэсіі спыняліся. То бок гэта тое, што пакуль заставалася як бы задушкамі папярэдніх дамоўленасцяў, но мне хочацца, каб мы ўсё ж такі да гэтага набліжаліся, а не проста да вызвалення. Ну і, канешне, які будзе кошт гэтага. Мы памятаем, што за журналістаў Белсата прызнялі санкцыі з Белавіі, вось пасля вызвалення Каці Андрэевай былі пасоўванні па Белкалію таксама. Вось што будзе зараз? Хутчэй за ўсё гэта зноў калійнае ўгнаенне, і хутчэй за ўсё вось гэта транзіт праз Літву. Так, ну і, магчыма, не толькі это Белкалій і іншыя, і Белавія, так, але і гэта ж спартовыя таксама федэрацыі, міжнародныя федэрацыі спартовыя паступова пачалі дазваляць здымаць абмежаванні для беларускіх спартоўцаў. Цяпер ужо шмат дзе на турнірах можна выступаць пад дзяржаўным сцягам. Віталь, вось Аліна кажа, што упершыню, магчыма, вось гэтыя размовы пра унутраную палітыку ў Беларусі змены, не толькі вось вызваляць гэтых палітвязняў, так, вот, такім гандляваць фактычна людзьмі. Ну і сапраўды Кол перад гэтым візітам упершыню за ўсе раўнды перамоваў падкрэсліў публічна факт размовы з Святланай Ціхановскай перад самім візітам. Як ты ацэньваеш шансы, што Колу атрымаецца домагчыся до Лукашэнкі? Вот я этот факт привел, я сам хотел его привести. Он сведчыць про тое, что, кажучы такой мовай прапагандыстаў савецкіх часоў, апетыты амерыканцаў растуць. То бок яны адразу пачыналі, памятаеце, першая партыя. Просто привезлі Вільню, высадзілі, і ў Кола пытаюцца, чаму гэта фактычна выдварэнне. Он кажа, это я не магу паўплываць. Потым уже амерыканцы сталі патрабаваць, каб большасць людзей заставалася ў Беларусі. Яны засталіся, хто з 200 вызваленых, там только некалькі самых вядомых прывезлі за мяжу, астатнія засталіся. Потым уже Коул смела кажа, хаця Лукашенко яшчэ раней казала альбо я, альбо яна, вот вобразна кажучы, да, цяпер уже Кол прызнае, сам піша пра гэта, што ён сазваніваўся з Ціхановскай, раілася з ёй і гэтак далей. Кол уже кажа, што ён ставіць пытанне аб спыненні палітычных рэпрэсіяў. Кол уже кажа, што ён гаворыць Лукашенко, вот ёсць стол, где сидзяць нехарошыя bad guys, кепскія хлопцы, навошта сидзець за гэтым столом з дыктатарамі, сядай за стол з нармальнымі людзьмі. То бок у іх растуць палітычныя патрабаванні. А зараз мы бачым, што адным словам
Кол привез в Беларусь самого ведомого пастора евангельского, протестантского, который вот на выходных провел Грэма. Свайго сябра. Да, своего сябра. Вось. То, что ранее, ну, год, два, три не могло бы отбыться, а зараз Лукашенко фактично ідзе вот на такие, ну, любые, все, каб догодить американцам, бо ему это трэба, и скажу, може, калі можа не будзе пазней магчымасці, мне здаецца, ён спяшаецца па некалькіх прычынах. Кол ці Лукашенко. Ён разумее, што, па-першае, можа сітуацыя змяніцца ў Трампа, который там, ну, восенню можа прайграць рэспубліканская партыя выбары ў Кангрэсе, і вот сітуацыя пагоршыцца, ім будзе не да Беларусі. Калі ён стане, ну, нават некаторыя лічаць, што кульгавай качкай, што называецца, слабым палітычна. Другое, все можа змяніцца ў амерыканска-расійскіх дачыненнях, і калі ў іх будзе канфлікт, Амерыка ўжо не дазволіць Лукашенку такія шашні, которые дазволяе Расія не дазволіць шашні з Амерыкі, які дазваляе зараз. Таму Лукашенко спяшаецца, пакуль момант максімальна з амерыканцаў трэба выбіць. Ну, тут не толькі санкцыі, яму прызнанне важней, чым санкцыі. Ён хоча сустрэчы з Трампам, для яго это пік, а не санкцыі нейкі там, і грошы, это дробязліва. Ну, вось і пытанне, ці ў цяперашняй напружанасці Лукашенко будзе ў стане гэтага дасягнуць, прынамсі гэтай сустрэчы з Трампам, бо мы ведаем, што Масква пад украінскімі беспілотнікамі, беспрэцэдэнтная атака украінскіх войскаў. Ну, а ў Беларусі сёння распачалася трэніроўка ядзернага ўдару. Мы разумеем, што трэніроўка ядзернага ўдару па захаду, хоць Мінабароны гэта не абвяшчала афіцыйна. Ну і спадарства, на вашу думку, вось гэта і ёсць той адказ Пуціна праз Беларусь вот за апошняе гэтае прыніжэнне і на Чырвонай плошчы 9 мая, так і на фронце, дзе зусім няма поспехаў. Ну, на мою думку, гэта проста чарговае здыманне трошачкі сваіх акцый. Мы разумеем, што пазіцыя Масквы крыху аслабла апошнімі днямі, і зараз яны робяць усё, каб трошкі падняць гэты градус і показаць, а мы яшчэ можам, а у нас тут арэшнік. З інфармацыі, якую збіралі нашыя калегі, арэшнік сапраўды стаяў у Беларусі. Але насамрэч ядравыя вось гэтай боегалоўкі, боепрыпасы, яны былі ў Расіі. І таму вось у апісанні вось гэтых практыкаванняў, які сёння распачаліся, што яны менавіта будуць трэніраваць падвоз, транспарціроўку па ўсёй тэрыторыі Беларусі. Што таксама цікава, сам арэшнік знаходзіўся літаральна ў 30 кіламетрах ад межы з Расіяй. То бок ён толькі намінальна стаяў адной нагой на тэрыторыі Беларусі, каб у выпадку, калі ён будзе выкарыстаны, можна было сказаць, а это з Беларусі. І ведаеце, гэта будзе той прыклад, як зараз палякі ўвесь час змагаюцца супраць таго, каб замежныя меды выкарыстоўвалі польскі канцлагер. Так і вось тут той выпадак, калі мала гэта расійская зброя, але стаіць на Беларусі, і адказ, канешне же, можа быць па Беларусі. Вось, ну, але ну, тут многія кажуць, што магчыма гэта і ПСО, магчыма гэта толькі пятыя такія вучэнні за апошнія 4 гады, што в прынцыпе зачаста, з іншага боку, чаму але менавіта з іншага боку, нашае войска і не мае магчымасці гэта патрэніраваць. У нас няма адпаведных людзей, которые умеюць вось гэтым ядравай зброі кіраваць, і таму такі, канешне, вучэнні неабходныя. Гэта выдатная валюта, вось, якой можна скарыстацца на дыпламатычным фронце. То бок, пасля гандлявацца з тым жа захадам, што вось з этим арэшнікам ці з этой ядравай зброяй мы можам неяк пасунуцца. Нейкі же момант Лукашенко нават там, хотя никто ему не верил, но для публики говорил, что это мы будем там кировать, но это кто трошки разбирается, нават не сам военный эксперт, а достатково почитать военных экспертов, которые заявляли, ну, образно кажучи, коли коротко, то кнопка безумовно в Москве, и это нават никто не сомневается, что ніякага самостойного белорусского уживания, ни орешника, ни ядерной зброи не может быть. Нават некой згоды белорусов не может быть. Там российские специалисты, там российские все привезли свое с этим орешником, и это Лукашенко, ну, так сказать, для публики набивая себе цену, и он лічыць, что вот это орешники, ядерная зброя, это некая, ну, скажем, может быть, гарант его бяспекі. І он так лічыць. І, дарэчы, нельга сказаць, што гэта вось такое ж зусім тупое меркаванне. Мы ведаем, што ну, на Захадзе заходнееўрапейскія краіны, тыя, хто размещаюць себе американскую, разместили американскую зброю яшчэ савецкіх часоў, яны адчувалі, ну, добраахвотна, яны разместили американскую ядерную зброю, іх Америка не прымушала. Тая ж Германія, Голландия, Турцыя, яны лічылі, што гэта, наадварот, ім дапамагае. Слухайце, насамрэч, все тыя краіны, якія адмовіліся ад ядравай зброі пасля распаду Савецкага Союза,
зараз шкадуюся Зараз пра гэта і разумеюць, што гэта адна з такіх памылак, якая зараз акурат і разбудоўвае вось гэту геапалітычную мапу і паказвае, якая краіна лічыцца ў свеце. Але не было тады варыянту ні ўкраіны, ні ў Беларусі. Тады так, але Все Америка, Россия прымушалі пазбавіцца, это тады сапраўды так. так было. Ну, гэта пакуль што толькі трэніроўкі, дзякаваць Богу, хоць мы разумеем, якая рызыка для нашай краіне за гэтымі трэніроўкамі хаваецца. Разам з тым, ці ось у гэтай сітуацыі такога супервысокага напружання, якое не толькі з Масквы, не толькі з Вашынгтону, оказывается. Але і з Кіева. Вось, перадусім, нават з Кіева, прынамсі ў гэтай медыйнай плоскасці, сёння нават прэс-сакратар Пескоў Пуціна мусіў тлумачыцца, што за Лукашэнку, што не, Лукашэнку мы не будзем вцягваць вайну, але факт ёсць фактам, так? Прывёз вот это прыехаў Грэм, адразу званок Пуціна. Грэм прыехаў у Менск, званок Пуціна, пасля званка Пуціна, бамбёжка Масквы, Зеленскі заяўляе, мы ведаем, пра што ішла размова, так? Ну, а пасля, ўслед за гэтым, яшчэ і там украінскі вайсковец, кіраўнік беспілотных сістэмаў, пагражае Александру Лукашенко. Мы бачым, што ну, вось, на цяперашні момант это найвышэйшы такі пункт напружвання геапалітычнага. Так, все ціснуць на Менск. Вось як вы, якія ў вас чаканні ад этой развязкі? Ці атрымаецца заключыць гэтую здзелку ў выніку з колам? Бо я так разумею, гэта асноўны паказчык эфектыўнасці і паспяховасці Лукашэнкі ў дадзеным выпадку. Я думаю, тут трэба ўлічваць яшчэ і візіт Трампа ў Кітай у гэтых всіх разліках і той візіт Святланы Ціханаўскай, які быў адкладзены ў Кіеў, але ўсё ж такі выглядае на тое, што ён рыхтуецца і можа адбыцца бліжэйшым часам. То бок тут ёсць таксама вось некалькі слаёў гэтага пірага. Ну і украінцы падвышаюць стаўкі і сапраўды пачалі гнуць трошкі іншую лінію адносна Беларусі. Паказваць, што мы не баімся Лукашэнкі і пагражаць яму вельмі смела. Кремль тлумачыцца, што гэта азначае. Азначае, што сапраўды штосьці за гэтым ёсць. Так. Я так гэта інтэрпрэтую. Бедны Кремль, ён яшчэ сам не можа адбіцца, а тут яшчэ трэба Лукашэнку абараняць Украіны. Пескоў забірае ў прэс-сакратаркі Лукашэнкі. Ну так і ёсць, бо раней трэба патлумачыць гэтае стратэгічнае змяненне стаўлення афіцыйнага Кіева за апошнія паўгады, напэўна, як пачаліся са слоў Зеленскага, потым уже все яго, скажем, чыноўнікі выказваюцца ваенныя. Вот такое радыкальная змена да Менску. Чым она тлумачыцца? Ну, па-першае, тым, што Менск все больш там цягваецца в творчасць ваенку, працуе на расійскую ваенку, праз Менск летаюць, праз Беларусь летаюць дроны, Менск там нават рыхтуе всякие новыя заводы, каб вырабляць дроны, на все это Украіна адрэагавала. Рыхтуецца інфраструктура пад кіраванне дронамі, якая ідзе па мяжы Беларусі з боку Украіны, Польшы і Літвы. Таму гэта вельмі сур'ёзна. Кажа, вы уже не нейтральны, вы уже не прикидываетесь. Раней она боялась вот удела Лукашенко в войне. Теперь то, что я тлумачил с 22 года, все жартую, не только я, все зразумели, что не может быть никакого удела белорусского войска в войне, что это политическая смерть для Лукашенко. И теперь уже Лукашенко больш баіцца Кіева, чым Кіев баяўся Лукашэнку некалькі гадоў пачатку вайны. Вось ты закранаеш гэты матыў, так, украінскага ціску. У мяне ва ўсім гэтым украінскім ціску ёсць адна такая вялікая дылема, на мою думку. Тое, што вось кажуць многія эксперты, чаму так Зеленскі часта кажа пра небяспеку для балтыйскіх краін, краінаў НАТО, так? Бо каб такім чынам прыцягнуць мобілізаваць Европу, так, і Европу, і канкрэтна вцягнуць вайну, што там ужо, канкрэтна вцягнуць вайну супраць Расіі, так? І гэта натуральна, каб я быў бы прэзідэнтам Украіны, магчыма б таксама так рабіў бы. З іншага боку, таксама, што вось Лукашенка, праз Лукашэнку могуць быць правакацыі, так, у бок Захада, таксама увесь час заяўляюць. І проста калі глядзець на кожную канкрэтную гэтую заяву і інтарэс да чаго это можа прывесці для Беларусі, мне здаецца, што ані уступленне Еўропы ў гэтую вайну не ёсць у інтарэсах Беларусі, ані натуральнай правакацыі. Натуральнай правакацыі. Таму мне здаецца, тут нашы інтарэсы з украінцамі трошкі разыходзяцца. Ну, мне так здаецца, вот як вы лічыце, што ў Беларусі цяпер акурат ідэальная была б сітуацыя, каб ніякай вайны было, ніякіх не было правакацый. Ну, конечно, але пытанне, ці з гэтай вось напружанасці, пра якую я кажу, ці Лукашенко будзе ў стане выйсці сухім з вады? Ну, яны, вот, украінцы націскаюць это, паказваючы ему, што калі ты будешь працягваць падтрымку Расіі, вот што тебе пагражае. Мы пакуль яшчэ не запускалі дроны на рэзідэнцыю, не бомбілі, так сказать, завод, но калі будзе так працягвацца, там мозырскі умоўно скажем. Але ці ў яго ёсць сілы на это, суб'ектнасці хапае? У каго? У Лукашэнкі. Вось і ўпірацца Крамлю і дапіць да канца здзелку з колам. Ну,
спрабуй хаця бы, як кажуць, мой захад і Украіна спрабуе пачынае ісці ў гэтым накірунку, адпаўзаць ад Расіі. Пачынае адпаўзаць. Мы, калі што, ну, так сказать, ацэнім гэта, дапаможам. Калі ты Нават узнагародзім. Да, калі ты марыянетка Москвы, ну вот падумай, што ці чакае. І зараз жа ён, напэўна, сваім інстинктам палітычным разумее, што так, в Москве как бы могут быть такие падзеі, которые были там, ну ладно, в 91-м годзе, можа, не в такім маштабе, но то, што там пачынаецца раздрай, і эканамічны крызіс, і все ж астатняе, і магчымыя перавароты, і магчымыя новыя прыгожаны, все гэта ён бачыць, і ён таму абапіраецца, хоча вот на Трампа. Паколькі одно апірышча на Москву, яно его схіляе в бок падзення, а ему трэба раўнавага нейкая. Кітай, который, ну так, дастаткова абыякавы, так, все-таки до гэтага, ён все жыццё сябруе з Китаем, але ну што яму это асабліва дае? Ну, з Китаем ён атрымлівае то, што мусіць атрымаць, скажем, на гэтым выпадку. Усё ж такі, як нейкая мінімальная патрэба ёсць. І памятаем, што калі палякі зачынілі пераходы чыгуначныя праз Беларусь, Польшу, адразу міністр замежных справаў Китая прыляцеў у Варшаву, сустрэўся з Радославам Сікорскім, хутенька все разрулілі. Так, ну, можа, каб толькі падсумаваць гэты матыў, што сапраўды новы этап, віток вайны, што цяпер ужо не толькі Кіев у агні, але Можа, яшчэ репліку одну забыл важна сказаць, що пералічылі яшчэ пра Трампа, што зараз Украіна наязджае на Менск, і гэтым самым можа быць трошкі, раз у Зеленскага, ну, в цэлым у Киева цёркі з адміністрацыяй Трампа, то яны кажуць, што вот ты там з Трампам сябруеш, а мы на тебе весь час будем зараз пагражаць, в тым ліку, как бы это переносится на Трампа. То есть непосредственно на Трампа Украина не может, так она на его, так сказать, нового союзничка, ну, тады мы Лукашенко замочим, а Трампа не можем замочить. Так, да? фактично в гэтым зацікаўлены і Еўропа, і Украіна, каб, можна так сказаць, каб сделка з Трампом у Лукашэнкі не атрымалася, тому што это будзе амерыканская сделка в этом рэгіёне, без удзелу Еўропы. Але вот адзінае, што сумна ва ўсёй гэтай гісторыі, бадай што, да, што калі дзве сталіцы, і Москва, і Кіев цяпер пад гэтым агнём, што перамовы мірныя, відаць, все-таки зацягнуцца яшчэ надаўжэй, тому што цяпер уже просто не з рукі Пуціну будзе. Это не факт. Пад такім ціскам это паказ слабасці. слабасці. Якраз ідзе падвышэнне ставак, каб выйсці на перамовы з лепшай пазіцыяй. Якраз гэта абастрэнне, я лічу, гэта прадвеснік таго, што перамовы хутка будуць, ну, ва всяком разе, хутка, у 26-м годзе. І, конечно, кропка будзе пастаўлена, калі другая сустрэча будзе Трампа з Сі, калі яны ўжо вырашыць, што пара гэтых дзікае поле это мірыць, як гаспадары свету новыя, то гэта адбудзецца осенью, мне так здаецца. Некаторыя аналітыкі кажуць таксама пра тое, што варта не проста падняць дыпламатычныя стаўкі, а падняць і вайсковыя стаўкі, нават зрабіць нейкія рухі вельмі істотныя вайсковыя, каб проста хутчэй скончыць гэтую вайну. Бо калі яна такая вялацекучая, калі там шмат што не адбываецца, то так і вось я думаю, што вось гэтая атака дронаў, якая была на Маскву, гэта адна з тых спробаў акурат падняць вайсковыя стаўкі. Так, адзінае, што прымушэнне да міру. В этой вялацекучай вайне уже таксама эксперты падлічылі, што менш гінуць вайскоўцы, але больш цывільнае насельніцтва, мірнае насельніцтва з абодвух бакоў. Ну што, калегі, закрываем гэту тэму, пераходзім да нашай, ну, такой, ну, ці не асноўнай, нашай балючай тэмы, так, што чакае дэмакратычныя сілы ў выніку крызісу. Так, вакол каардынацыйнай рады наш вось рэліз гэтага роліка на YouTube адбудзецца літаральна некалькі гадзінаў перад тым, як завершыцца галасаванне на выбарах у КР. Ну і цяпер на дадзены момант застаецца менш за дзень, і на дадзены момант маем менш за 2000 прагаласаваўшых на выбарах. Гэта ў разы менш, чым было мінулым разам падчас папярэдняга склікання КР. Ну і 6700, нагадаем. Так, у 3 разы прынамсі, так. Ну, няхай будзе нават 3000 вось на момант завяршэння. Все роўна гэта, ну, гэта не шмат, ці хопіць вось гэтых галасоў. Але гэта вось шклянка напалову пустая ці поўная. Ніхто не чакаў, што будзе 6. Сярод розных прагнозаў некаторыя казалі, што 500, 1000, так што 2-3 тысячи это ўжо как бы сярэдні варыянт, не самы кепскі, не самы горш. Але ці ёсць сэнс, прагаласавала 1500 ці 3? Ці этого хопіць для суб'ектнасці і легітымнасці? Не так істотна, колькі прагаласуе ў гэтых выбарах, колькі сам працэс, што ён ёсць, і тое, што гэта інстытуцыя ёсць. Мне здаецца, што для нашага развіцця як грамадства гэта істотная веха, істотны як бы крок. Можна па-разнаму ставіць, і варта крытыкаваць тое, што робіць каардынацыйная рада, і мы все бачым хібы і недахопы, але сам факт існавання такіх інстытутаў, я лічу, што гэта вялікае дасягненне наша, і што мяне радуе, вось калі ў гэтай студыі у нас адбываліся дэбаты кандыдатаў, што чарговы
чарговы раз, нягледзячы ні на што, столькі людзей, ведаючы, якія рызыкі звязаны з тым, калі ты становішся у вось гэты шэраг спісаў, тебе працуюць экстрэмістамі, тебе прэсуюць. Ну, поўны набор, Сваякоў, не толькі цябе, поўны набор всех прыемнасцей ад беларускіх уладаў. Усё роўна. Людзі хочуць, ідуць і маюць імпэт штосьці змяняць. Але ці хопіць гэтых галасоў, ну, факт фактам ёсць. Бо это сімвалічная тады будзе структура. Ці вот гэтых галасоў хопіць для легітымнасці і суб'ектнасці гэтага органа у той жа Еўропе? В дадзеным выпадку, да, яны координацыйна прадстаўляе беларускія дэмакратычныя сілы парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, і там, напэўна, ну, ніхто не будзе пытацца, там, в прынцыпе, 6 было тысяч ці 3 тысячы. Ясна, што ўсё гэта больш важна для нейкіх внутрыбеларускіх спрэчак, ну, по нашаму баку палітычнага працэса, дзе, ну, скажем мягка, непрыхільнікі Светланы Ціхановскай, яны, ну, лішні раз будуць казаць, хто вы такі, Координацыйная рада, кого представляют. У нас же зараз такая могутная сила оппозиция супраць оппозиции, да, так. Внутри оппозиции. Ясно, что это вельми просто, быть оппозицией до оппозиции. Ну так, это, не буду тут уже лишний раз некие неприемные про этих людей говорить, но вот люди, так сказать, которые уже на дадзены момент с Лукашенко нема магчымасці змагацца, они вырашылі змагацца з Ціхановскай, з Координацыйнай рады. Вот основная их сцена жыцця. Вы лічыце, што моцна нічога не зменіцца, так, калі казаць пра суб'ектнасць, легітымнасць для партнёраў еўрапейскіх. Вось Павел Латушка лічыць інакш у інтэрв'ю журналістам для радыёрацыі. Ён агучыў змрочны сцэнар, нібыта, які базуецца на ягонай асабістай інсайдерскай інфармацыі. Давайте паслухаем, што кажа інсайдер Латушкі. Ён, інсайдер, мне сказаў, што на наступны год будзе паменшана дафінансаванне дэмакратычнага руху Беларусі на 50%, з 30 мільёнаў да 15 мільёнаў еўра. Першымі, ён сказаў, памруць ініцыятывы культурніцкія, адукацыйныя і іншыя. Наступнымі будуць праваабаронцы, будзе паменшана дафінансаванне. Значыць, менш змогуць дапамагаць палітвязням і менш змогуць збіраць інфармацыю, каб перадаваць аб фактычнай сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі. Наступнымі будуць дэмакратычныя інстытуты, але яны вельмі мала атрымліваюць. Гэта невялікая частка. З наступнага года для СМІ на 50% будзе скарочана, значыць, СМІ альбо закрыюцца, альбо кагосьці прыйдзецца звальняць. Як жорстка. Калегі, прапаную працадзіць гэтую заяву праз фільтры. Да? Вось, гэта палітычная заява, гэта такая, як нам это расцэньваць, Латушкі, гэта такая вот інсайдерская стрікта. Ну і па яе сутнасці, наколькі вось магчымы такі паварот еўразвязу? Гэта такая трохі страшылка, але яна вкладываецца ў агульную логіку таго, што зараз адбываецца ва ўсім свеце, не толькі ў еўразвязе. Агулам ідзе скарачэнне замежнай дапамогі. Яно ідзе ва ўсіх краінах. І ў Злучаных Штатах, і ў краінах еўразвязу, і ў краінах Швецыі, вось я недавно была, Норвегіі. Просто тотальна ў разы скарачаецца замежная дапамога. Вось гэта тое, пра што кажа Павел Латушка. Больш за тое, наколькі я ведаю, вось падобная інфармацыя, яна ўжо кружыла ў колах пэўных, якія набліжаныя, і гэта не то, што гэта зроблена таму, што Координацыйная рада слаба правяла выбары. Мы таксама разумеем, што все было зроблена дзеля таго, каб гэтыя выбары не адбыліся. А гэта проста логіка тых падзей, якія ёсць. Краіны больш канцэнтруюцца на ўласнай пазіцыі ўнутры і менш на такой софт-пауэр, якая будавалася раней гадамі, выдаючы мільёны еўраў. Вось, таму я думаю, што гэта вельмі верагодна. Гэта сумна, але таксама ёсць і такі аргумент з боку Брюсселя. Яны, маўляў, кажуць, што дапамогу мы падвышалі з увагі на 20-й год і на тыя падзеі, якія адбываліся. А зараз, маўляў, нічога не адбываецца, і таму дапамога вяртаецца да прыкладнага ўзроўню да 20-го года, хаця мы разумеем, што ад 20-го года мы, як беларусы, прайшлі велізарны шлях развіцця. У нас паўстала шмат арганізацый. Мы таксама маем вялікую колькасць вязняў палітычных, якім трэба дапамагаць. І вось нашыя калегі таксама мне расказвалі пра тое, кажа, што мы былі в шоку ад таго, наколькі разбудаваная гэта сістэма, і як намі апекуюцца. Ну вось і таму вось цяпер пытанне, што мала таго, што Координацыйная рада, ну такую будзе мець сумнеўную рэпрэзентатыўнасць беларусаў за мяжой, якіх мільён, а прагаласавала пару тысяч, дык яшчэ і в прынцыпе будзе менш ресурса, так, у дэмакратычных сілаў на ажыццяўленне. Палітычныя, дарэчы, інстытуты амаль не давалі. Ну так, ну але там для грамадскіх арганізацый, для медыяў і гэтак далей. Ну і што нас чакае, так, ці, ну
ну гэта удар і па дыяспарам, так, ну і пэўная канстатацыя, так, можа нават слабасці беларусаў за мяжой. Як ты бачыш гэта, Віталій, збоку, ці все-таки беларускія дыяспары за гэты час так узмацніліся, што нам не патрэбны такія лішнія ресурсы, а мы ў стане хутка мабілізавацца пад нейкія задачы? Ну, тут же, вот як, напрыклад, до 20-го года часам 100 разоў во всяких аналітычных праграмах пыталіся, чаму людзі не выходзяць, там, ну, напрыклад, 25 сакавіка, ці там Чорнобыльскі шлях, годами там выходит 500 тысяч человек, а потом бац, 20-й год и вышли там 100 тысяч, миллионы, да, в целом по краине. И то бок, калі ўзнікне ситуация нейкіх, ну, скажем, магчымых зменаў, ці зніклі ситуация нейкого пералома, все гэта вернецца, ну а зараз пакуль так вот ідзе, ну сапраўды мало чаго рутинна ідзе, мало чаго радаснага, але ж, ведаеце, товарищ Владимир Ильич Ленин, он яшчэ зимой 17 года, выступаючи там на конференции, ну, поплечников в Берне, в Швейцарии, и он сказал, что вот, ну, покуль революция откладывается, зимой, в студені ці ў лютым, в студені, адкладваецца, магчыма, пры нашым жыцці наше пакаленне рэвалюцыю ўжо не ўбачыць. Яна здарылася праз пару месяцаў, а потым яшчэ і ён вярнуўся, і кастрычніцкую зрабіў. То бок сітуацыя можа так хутка мяняцца, што мы вот са сваіх нейкіх пессімістычных прагнозах можам, ну, людзі, якія іх даюць, могуць аказацца в такой лыжні, хаця все забудуць, хто што гаварыў, это заўсёды бывае. Да. І то можа даволі хутка з таго, што мы гаварылі в першай часткі праграмы, то, што адбываецца на войне паміж Россией и Украиной, и калі только в России все покатится, то Беларусь такое окно магчымасці атрымае, якое будзе лепш, чым 20-м. І беларусы скарыстаюцца гэтым шансам. Так. Я ўпэўненая, бо мы як нацыя гатовы. Яны зноў жывуцца, все гэтыя сотні тысяч за мяжой, і внутры Беларусі яны зноў адчуюць, што ёсць магчымасць, калі іх слова зноў нешта важыць. У нас ёсць таксама магутныя інструменты салідарнасці, якія дагэтуль працуюць. Паглядзіце, як хутка збіраюцца зборы на дапамогу. Ну, уже не так хутка сказалі бы прадстаўнікі, але ўсё роўна, але збіраюцца, ну, натуральна. То бок мы ведаем, як гэта рабіць. Мы маем гэтае ноу-хау. Так, ну але вось КР, якая ёсць, такая ёсць, як і праўда ў тым таксама, што вот, калі я спрабаваў прагаласаваць, і я это зрабіў, прагаласаваў, але мне это заняло 6 гадзінаў. Бо былі такія дос-атакі на сістэму, што трэба ўвесь час абнаўляць. За дэмакратыю трэба змагацца. Змагацца. Таму сапраўды гэтыя пару тысяч, што прагаласавалі, это сапраўды малайцы. Это героі. Дарэчы, цікава паслухаць у каментарах, колькі ў вас заняло прагаласаваць. Так, калі вы спрабавалі. Дзякуй вялікі за размову. Аліна Коўш, галоўная рэдактарка тэлеканалу Белсат, і палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў быў у гасцях тут і там, а для вас працаваў Алесь Залеўскі. Да сустрэчы праз тыдзень.